Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашукі. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які можна не толькі слухаць, але і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, УКонтакце, на канале YouTube. Учора, 10 красавіка, кіраўнік Беларусі Александр Лукашенко правёў сустрэчу з журналістамі дзяржаўных сродкаў масавай інфармацыі, выключна дзяржаўных. Так вот атрымалася, што як Александр Рыгорович любіць, падчас гэтай сваёй сустрэчы ён нагаварыў шмат цікавага, але часам падчас сваіх адказаў на пытанні ці спічаў не да канца даводзіў думку ці не канкрэтызаваў, не паведамляў канчаткова, што ж ён хоча сказаць. Зараз паспрабуем разабрацца з асноўнымі і самымі цікавымі тэзісамі, якія прагучалі падчас гэтай размовы, і дапамагаць мне ў гэтым разборы палётаў будуць медыаэксперт Паўлюк Быкоўскі і палітолог Андрей Казакевич. На жаль, спадар Андрей крыху затрымліваецца, спазняецца, таму мы пачынаем з Паўлюком. І Паўлюк, на вашу думку, чаму вот было такое абмежаванне дзяржаўныя выключна СМІ, і ўсё ж такі штогод Александр Лукашенко даваў вялікую прэс-канферэнцыю для айчынных і замежных СМІ. Была такая прэс-канферэнцыя і летась, і пазалетась, мы там прысутнічалі, задавалі свае пытанні, а зараз гэта быў новы фармат гэтай прэс-канферэнцыі ці ўвогуле нешта новае? На маю думку, 130 супрацоўнікаў дзяржаўных медыяў, якія былі сабраныя на сустрэчу з Лукашэнкам, былі сабраны дзеля таго, каб пачуць ад яго незадавальненне іх працай, ён гэта выказаўся, патрабаванні, што трэба змяніць, і гэта адбылося і пасля зменаў кіраўніцтва тэлеканалаў, асноўнай газеты адміністрацыі прэзідэнта Савецкай Беларусі, а таксама было ўвогуле запатрабаванне змяніць фармат працы тэлеканалаў. І все гэта, значная частка контента, якую мы атрымалі падчас гэтай сустрэчы, была прысвечана працы дзяржаўных прапагандыстаў. Таму, напэўна, незалежных журналістаў не запрашалі. Вы сказалі, што Лукашенко сабраў іх для таго, каб выказаць сваю незадаволенасць працай дзяржаўных СМІ. Тым не менш, у яго словах былі такія канкрэтныя словы. Маўляў, вы самыя лепшыя ў свеце. Я гэта бачу, я гэта ведаю, і заклікаю вас заставацца і надалей лепшымі ў свеце. Неяк вот алагізм такі атрымліваецца. Даволі часта ў папулісцкіх палітыкаў бывае так, што яны кажуць адначасова супрацьлеглыя рэчы. Але важна тое, што Александр Лукашенко патрабаваў, каб тэлеканалы нарэшце рабілі тое, што было б яму цікава глядзець. Там былі канкрэтныя патрабаванні і да журналістаў, і да таго, што яны паказваюць, і на якасць карцінкі. Таксама у яго было заданне, каб гэтыя людзі завалодалі умамі і душамі беларусаў. То бок гэта все, не ведаю як вы, я запамятаў за савецкім часам, калі яшчэ даводзілася канспектаваць працы па марксізму-ленінізму. То бок гэта все вельмі нагадвае часы савецкай прапаганды. Але працяг такі, спачатку ён ізноўку наноў увёў пасаду намесніка кіраўніка адміністрацыі па ідэалогіі, а зараз вось такую ідэалагічную працу, такі семінар для маладых журналістаў правёў з журналістамі дзяржаўных СМІ. То есть атрымліваецца такі працяг лагічны адно другому. Так, і акрамя іншага, калі сачыць па справаздачы Белта, то бачна, што было сказано, што Александр Лукашенко прафесійным вокам паглядзеў на працу журналістаў, бо, аказваецца, ён калісьці быў фотографам. Загадчыкам фоталабараторыі. Так. Яшчэ адна прафесія, якую мы да гэтага часу не ведалі. Цяпер мы ведаем, што Александр Лукашенко можа глядзець на падзеі праз вочка фотакамеры. Паўлюк, сыходзячы
з думкі, якая прагучала падчас гэтай размовы, мы з вами можам стаць, я не ведаю, там замежнымі агентамі ці прадстаўнікамі нейкіх там структур замежных агентаў. Там ж прапанаваў адзін з журналістаў Лаўроў вядучы, каб вот увялі такое ў адносінах да СМІ, такую менавіта вызначэнне, скажем так, замежны агент. Цікава, вот на вашу думку, мелася на ўвазе, я-то безумоўна адразу гэта перанёс, як бы это тычыцца вот нас, прадстаўнікоў замежных СМІ. Ці сапраўды вот укладалася такая вот менавіта думка, что это вот, скажем, Еўрарадыё, там Deutsche Welle, Свабода маюцца на ўвазе, ці было ў галаве ў іх ввогуле, што замежным агентам можа быць і, я не ведаю, тут Спутнік, ці Рэгнум, ці яшчэ які-небудзь, той же самы тэлеканал Расіі, які вяшчае на Беларусь. Я думаю, што гэта сведчанне таго, што ініцыятары вот усёй гэтай гісторыі з замежнымі агентамі жывуць проста ў расійскай інфармацыйнай прасторы і паўтараюць тыя тэзісы, якія гучаць там. Але разам з тым, ну вот паглядзім, з чаго пачаліся замежныя агенты, вот як з'ява ў Расіі. Гэта была барацьба з некамерцыйнымі арганізацыямі, якія атрымліваюць фінансаванне з-за мяжы. І вот было ўведзена такое вызначэнне. Толькі пазней, я не кажу, это добра ці кепска, толькі пазней гэта распаўсюдзілі на журналістаў і блогераў. І паколькі гэта было зроблена не вельмі удумліва, то аказалася, што блогер, фізічная асоба, мусіць даваць бухгалтарскія справаздачы па нейкіх 7 формах і гэтак далей, то бок тое, што юрыдычная асоба можа рабіць, а фізічная асоба у яе такой дзейнасці няма. І вось шмат што з гэтага было ўведзена пад маркай вот гэтага замежнага агента. Гэта в Расіі. Што з гэтага хочуць ці могуць увесці ў Беларусі, я не ведаю. У прынцыпе, мне спадабаўся адказ Алеся Карлюкевіча, міністра інфармацыі, на гэтую ж самую прапанову з боку Геннадзя Давыцкі. Ён сказаў, што на простае пытанне наконт Белсат і Радыё Свабода, ён сказаў, што яны працуюць у розным юрыдычным статусе і ўвогуле абсалютна не абмяркоўваў тэму замежных агентаў. То бок для чыноўнікаў Міністэрства інфармацыі такое пытанне ўсё ж такі падобна, што не стаіць. Таму хутчэй за ўсё сярод прапагандыстаў, такіх шырокага кола 130 прапагандыстаў, гэта можа быць і абмяркоўваецца, але чынавенства падобна, што ўсё ж такі не ўзяла гэта на ўзбраенне. Я адразу тут на хвіліначку перарвуся. Справа ў тым, што мы зараз пераехалі і ў новую студыю. Не ўсе нашы госці адразу могуць знайсці, дзе мы знаходзімся. Я папрашу, каб, можа быць, наш гукарэжысёр ці хтосьці там, хто слухае эфір, выйшлі да ганка і сустрэлі спадара Казакевіча, які заблукаў у нашых сутарэннях. І працягнем. Паўлюк, жаданне зрабіць дзяржаўныя беларускія СМІ, асабліва тэлебачанне, такім, каб яно перабіла ў беларусаў ахвоту глядзець расійскія каналы, каб яно стала цікавае. Спрэчкі пра гэта ідуць даўно, каб наша тэлебачанне стала больш цікавае. Але аргумент асноўны, які я ўжо таксама чуў не раз. Ці могуць людзі, якія зараз робяць вот такое тэлебачанне, зрабіць тэлебачанне экстра-класу? Вот ваше меркаванне. Што трэба зрабіць? Гэтыя ж людзі могуць нешта зрабіць, ці трэба мяняць усё? Гэта складанае і цікавае пытанне. З аднаго боку, гэтыя людзі шмат што ўмеюць. І не трэба думаць, што там працуюць выключна прапагандысты. Там працуюць людзі дастаткова адукаваныя і якія ўмеюць рабіць якасны контент. Разам з тым, для выраба якаснага контента трэба грошы, і на што звярнуў увагу кіраўнік АНТ Маркаў. Ён проста пакарыстаўся магчымасцю пралабіраваць, ну, калі вы хацелі павялічыць адсотак айчыннага контенту, то вось 1% будзе каштаваць столькі-то. Ну, я не думаю, што ён атрымае гэтыя грошы, але нешта атрымае ўсё ж такі, нейкую карысць з гэтых выказванняў. Бо ўсё ж такі пастаноўка на тое, што павялічыць айчынны контент, ёсць. Што гэта можа быць? Ну, ёсць даволі вялікая колькасць фондаў Дзяржтэлерадыё Беларусі. Мы можам убачыць з'яўленне
тэлеспектакляў ці нешта невядома што ёсць у гэтых фондаў і што будзе фармальна выконваць патрабаванні, якое чыноўнікі скажуць па павелічэнні контента. Это с аднаго боку. Это просто я праводжу аналогію з тым, як уводзілась 75% айчыннай музыкі на радыё ў свой час. А з другого боку, в прайм-тайм будзе ісці тое, што ідзе зараз, бо гэтыя перадачы карыстаюцца попытам. І ў прайм-тайм у нас ёсць як беларускія перадачы, так і даволі шмат расійскіх. І яны запатрабаваныя. Жаданне, каб наша тэлебачанне было сумленным і такім вельмі высокадухоўным, гэта, канешне, вельмі добра. Але вот тыя людзі, якія рабілі фільмы прапагандысцкія кшталту «Белы легіён чорных душ» ці з «Жалезам па шкле», ці вось усе гэтыя выпускі агенцтва тэлевізійных навінаў, гэта сумленна? Ці якую сумленнасць маецца на ўвазе, якой хоча дзяржава? Зміцер, я бы тут з вами не пагадзіўся цалкам, бо АТН робіць і цалкам якасны нармальны контент таксама. Асабліва, калі браць не выніковыя выпускі, а выпускі сярод дня. А калі казаць уже пра прапагандысцкія фільмы, то тут сапраўды так. Гэта абсалютна не з'яўляецца журналістыкай, гэта тое, з чым на словах мусіць змагацца і чыноўнікі, і тыя ж самыя журналісты. Яны кажуць пра тое, што з фейк-ньюс трэба змагацца, і вот новыя змены ў закон аб СМІ якраз накіраваны ў тым ліку на змаганне быццам бы з фейк-ньюс. Таксама прачытаў такі вот выраз пра тое, што дзяржава павінна фінансаваць, падтрымліваць дзяржаўныя СМІ. Ну, раз дзяржаўныя СМІ, то, безумоўна, тут не паспрачаешся, падтрымлівае хай фінансава, калі не могуць яны выжыць ва ўмовах рынку. Тым не менш, далей ішла такая фраза, што з недзяржаўнымі СМІ, з іх уладальнікамі трэба дамовіцца так, каб яны пасля выконвалі гэтыя дамоўленасці. У мяне адразу у памяці ўзнікла гэта даўнішняя фраза таксама Лукашэнкі з нагоды партала Тутбай і, маўляў, таго, што трэба нармалізаваць зісера. Я так разумею, што вот эта вот дамоўленасць з уладальнікамі незалежных СМІ у далейшым можа атрымаць назву метад нармалізацыі зісера? Ці як это будзе называць? Я думаю, што тут перыядычна ўзнікае незадаволенасць чыноўнікаў тым, што гучыць у эфіры, тым, што можна прачытаць, але разам з тым дамоўленасць з усімі гаспадарамі буйных медыа ў Беларусі ёсць. Ёсць правілы гульні, якія яны не парушаюць. Таму, калі адматаць гадоў так на 15, то тады б гэта пытанне было актуальнае. Зараз за пэўныя такія сцяжкі не заходзіць ніхто. Ніхто не парушае заканадаўства, ну, прынамсі, так, каб гэта можна было, памацаць і сказаць, што сапраўды было парушана заканадаўства. І ніхто не ставіць пытанне у нейкім такім лозунгавым, такім прапагандысцкім накірунку, як это робяць некаторыя замежныя рэсурсы, такія як, допустим, Хартыя. Беларускія медыа ў такім рэчышчы не працуюць увогуле. Дзякуй вялікі. Мы перарвемся на невялічкую паузу. Я нагадаю, што гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Нарэшце да нас далучыўся Андрэй Казакевіч, Паўлюк Быкоўскі ў студыі. Мы працягнем праз невялічкую паузу. Еўрарадыё. Гэта толькі актуальная інфармацыя, аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці. Мы першае рок-радыё Беларусі. Мы 24 гадзіны ў інтэрнэце і на спадарожніках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Еўрапейскае радыё для Беларусі. Вітаю каротка пра асноўныя падзеі на гэты час. Трамп параіў Расійскай Федэрацыі быць гатовай збіваць ракеты, выпушчаныя па Сірыі. Пра гэта ён напісаў у сераду на сваёй старонцы ў Твітары. Расія абяцае збіваць усе ракеты, якія мы выпусцім па Сірыі. Рыхтуйся, Расія, таму што яны будуць ляцець. Прыгожыя, новыя і разумныя, напісаў Дональд Трамп.
Канстытуцыйны суд можа праверыць прэзідэнцкі дэкрэт нумар 1 аб спрыянні занятасці насельніцтва на адпаведнасць нормам Канстытуцыі. Але для гэтага неабходна, каб з такім запытам у Канстытуцыйны суд звярнуліся дэпутаты палаты прадстаўнікоў. Такі адказ на пытанне Еўрарадыё даў старшыня Канстытуцыйнага суда Пятро Міклашевіч падчас сустрэчы з лідарамі кампаніі «Гавары праўду». Вось што распавёў Еўрарадыё пасля сустрэчы з Міклашевічам лідар «Гавары праўду» Андрей Дмітрыеў. Наконт дэкрэта нумар 1 ён сказаў, што калі дэпутаты будуць звяртацца, то яны будуць адказваць у установленым порядку. Заявіў Дмітрыеў. Беларускі рубель трэці дзень запар працягвае імклівае падзенне. Гэта стала вынікам абвала рынку ў Расіі, якое ў сваю чаргу адбылося ў сувязі з новымі амерыканскімі санкцыямі. Ад панядзелка даляр падаражэў на 5% еўра. Прыкладна на 7%, а расійскі рубель тым часам апусціўся на 5%. Нацбанк Беларусі ў гэтую сітуацыю не ўмешваецца. Курс фармуецца на рыначнай аснове. На адкрыцці таргоў у Мінску долар і еўра працягнулі свой рост. Еўра вырас на 7 копеек, долар на 4 копейкі. У дзіцячы садок у Бабруйску нечакана наведаўся жывы бабёр, сімвал гэтага горада. Здарэнне адбылося ў пятніцу 6 красавіка ў 59-м дзіцячым садку, які, дарэчы, знаходзіцца даволі далёка ад жывой прыроды. Як туды трапіў бабёр, невядома, яго звезлі ратавальнікі. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю слухачоў Еўрарадыё. У студыі Зміцер Лукашукі. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які мы вядзем разам з медыаэкспертам Паўлюком Быкоўскім і палітолагам, кіраўніком інстытута «Палітычная сфера» Андрэем Казакевічам. У першай частцы нашай праграмы з Паўлюком мы абмеркавалі такія прапагандыстка-журналісцкія пытанні і чаго хоча Лукашенко ад дзяржаўных СМІ. Зараз да такіх палітычных пытанняў дойдзем. Андрей, да вас адразу ваше меркаванне. Александр Лукашенко заявіў, што можа падзяліцца часткай функцый прэзідэнта з іншымі галінамі ўлады. На вашу думку, з кім і якімі галінамі, якімі паўнамоцтвамі ці часткай функцый ён можа падзяліцца? Ну, размовы пра гэта ідуць уже вельмі даўно, не менш за 10, а можа 15 год, потому што відавочна, што беларуская сістэма, яна не мае балансу галіны ўлады, і гэта мае свае наступствы, в тым ліку негатыўныя. І, асноўным гэта, конечно, дыскусія пра тое, каб павысіць роль парламенту. Калі мы кажам увогуле гісторыю сучаснага ладу, палітычнага беларускага за апошні 20 год, відавочна, што роль ураду, напрыклад, вырасла. У свой час роль адміністрацыі прэзідэнта была значна большая ў прыняцці ўсіх рашэнняў, у тым ліку эканамічных. Зараз мы бачым, што все-таки урад ён займае значна большыя пазіцыі. Ёсць ідэя, што можа і парламент таксама можа, ситуация стабилизовалась, уже выросла новая элита, чему и парламент дасць нейкія паўнамоцтвы. Але нешта не атрымліваецца. Кожныя выборы, перед кожнымі выбарамі фактычна мы гэта чуем, я маю на ўвазе выбары парламенцкія. Потым нейкая кволая дыскусія паміж гэтымі выбарамі, але рэальнасці гэта не адбываецца. Прычым гэта не адбываецца не таму, што, скажем, у Канстытуцыі нешта не напісана ці тым больш у законах. А для гэтага патрэбна палітычная воля, для гэтага патрэбна все-таки крыху змяніць мадэль, і, напэўна, не могуць наважыцца на такі, в прынцыпе, пэўнай ступені рызыкоўны палітычны крок. Вы маеце на ўвазе, што зараз мы жывем фактычна па дэкрэтах і указах прэзідэнта, што парламенту будзе дадзена, я не знаю, не скажаш, што больш правоў, таму што гэта права яны і так маюць, а больш нейкіх паштурхнуць да таго, каб яны самі распрацоўвалі нейкія законапраекты. Я не пагаджуся, што мы жывем толькі па дэкрэтах і указах, мы, конечно, жывем па законах, проста законы таксама прымаюцца з падачы альбо ўраду, альбо самого прэзідэнта. Гэта значыла б тое, што за парламентам магла быць зарэзервавана нейкая функцыя. Калі ўзяць гэту аналогію з урадам, што, напрыклад,
адміністрацыі займаюцца пераважна кадрамі, ідэалогіі, там, знешняй палітыкай, яшчэ некаторымі пытаннямі, але вот эканоміка гэта ўрад. Вот, напэўна, можна было б і парламенту даць вот нейкую функцыю, куды б асноўным там не адміністрацыя, не ўрад бы асабліва не ўмешваліся. І прынамсі там парламент меў бы пэўны прыярытэт. То есть для гэтага, в прынцыпе, толькі палітычная воля патрэбна, да, і вот нейкае новае пафармуляванне правілаў падрыхтоўкі нарматыўных актаў, прыняцця рашэнняў. Былі, дарэчы, спробы вывесці парламент на знешнепалітычную арену, зрабіць яго больш уплывовым у фармаванні знешняй палітыкі. Але, зноў жа, все ўпіраецца ў тое, што все равно рашэнні прымаюцца ў іншым месцы. Парламентарі не могуць там весці перамовы, напрыклад, да, пра нешта дамаўляцца, тому што яны тут непаўнамоцныя. Таму, вот, ну, напэўна, в нейкую сферу, вот, в нейкай сфере можна было пратэставаць вот, такую лідзіруючую ролю парламента. Ведаеце, я вот ведаючы, што вы скажаце менавіта вот так, падрыхтаваў такі раяль у кустах. Гэта частка размовы, яна была ў мяне тыдзень таму, відаць, падчас адкрыцця веснавой сесіі ў парламенце з дэпутатам Андрэем Рыбаком. Гэта старшыня камісіі па прамысловасці, паліва-энергетычнаму комплексу, транспарце і сувязі. Мы гаварылі пра іншыя пытанні, але вот ён сам выйшаў на тэму, чаму дэпутаты так мала распрацоўваюць законапраектаў. Послухайте, я не скажу, что гэта можа быць пазіцыя і меркаванне ўсіх 110 дэпутатаў, але, як на мой погляд, вельмі так паказальныя гэтыя словы. Что такое законопроект? Законопроект сначала необходимо разработать, дальше пройти первое чтение, дальше пройти второе чтение. Да? То есть это как минимум процедура, даже год это очень оптимистично. Да? Год, если сегодня уже был бы у нас готов вот, все согласованный законопроект и обсужденный, мы бы сегодня приняли в первом чтении, условно говоря, осенью бы приняли на втором чтении. Поэтому вот наша законодательная практика, вы видите, складывается в таком ключе, что сначала все-таки, как правило, принимается либо постановление, либо указ, но, скорее всего, даже если по таким вопросам указ, обкатывается, да, а дальше имплементируется норма указа в закон. Потому что закон и принять достаточно такое длинное время, и поменять сложно. Вот мы сейчас с вами приняли бы, например, в конце концов, фотофиксацию, да, что-нибудь. А завтра эта практика пошла, и оказалось, что не работает, да. Хочешь не хочешь, как говорится, живи с этим, как минимум первый год, это год очень оптимистично. Указ внести это все гораздо проще. Поэтому, я думаю, это нормальная практика, что то, что наработала эта рабочая группа, оно пройдет через указ. А дальше, уже когда это все будет нормально, и административный кодекс, и ПИКОАП, там, и дальше все это будет имплементироваться. Ну вот таким чынам атрымліваецца, што дэпутаты самі лічаць, што праз указы і дэкрэты гэта ўсё і хутчэй, і прасцей, і неяк працуе лепей. Правильно. Пра пытанне, навошта тады ўвогуле законы, калі это все можна прымаць указ, яго змяняць, калі трэба, абкатваць там, да, і, якая функцыя закона тады? Дэпутат адказвае выключна, сыходзячы з той сістэмы, якая склалася за апошні 20 год. Парламент выконвае дапаможныя функцыі ў фармуляванні нарматыўных актаў Беларусі. Дапаможныя функцыі. Чыста бюрократычны працэдурны падыход. Ён яго тут добра выкладае. Калі мы кажам пра перазмеркаванне ўлады, гэта значыць пра перазмеркаванне нейкіх паўнамоцтваў. Значыць, палата мусіць выконваць не толькі такія вот, працэдурныя рэчы, да, але таксама і палітычныя рэчы. І вось у гэтым і сутнасная праблема. Сутнаснае адрозненне паміж тым, чым парламент займаецца, скажем, там вот большасць еўрапейскіх краін, тым, чым ён займаецца ў Беларусі. Паўлюк, вот і ваш час прыйшоў выказаць сваё меркаванне спадару Андрэю у тым сэнсе, дзе ён памыляецца. Я маю на ўвазе, што Лукашенко ж абазначыў, каму ён можа перадаць гэтыя свае функцыі. Ну так, Александр Лукашенко наўпрост сказаў, што ён хоча павялічыць паўнамоцтвы па выканаўчай улады, то бок працягнуць тую тэндэнцыю, пра якую Андрэй казаў ужо. Таму пра парламент увогуле язык у іх не паварачваецца сказаць, каб павялічыць іх паўнамоцтвы. Але з другого боку,
калі парламент разглядаць як спячы інстытут, у якога засталася бюрократычная функцыя, а вот сапраўднай прадстаўнічай функцыі няма сапраўднай заканадаўчай функцыі, бо літаральна 1-2 законапраекты яны паспяваюць прыняць за ўсё жыццё свайго тэрміна паўнамоцтваў, то гэта распрацаваць самім. Так, распрацаваць, я падказаў. Ну, разумееце, так, там, конечно, было гэта, але, сама пастаноўка пытання пазбаўлена, в прынцыпе, сэнсу, у тым сэнсе, што ў межах выканаўчай вертыкалі так сканцэнтравана ўся ўлада. Павялічыць яе там, просто немагчыма. Але Александр Лукашенко, напэўна, хоча падзяліцца адказнасцю. Ён хоча сказаць, вот за гэта адказвае Савет Міністраў, а не я. Так уже, в прынцыпе, ёсць. Так, і вось, напэўна, вот тое, пра што ён кажа, пра то, што ён гатовы падзяліцца уладай, насамрэч ён хоча падзяліцца адказнасцю, а не ўладай. Тады это просто хутчэй, я прасмітраў гэта як такую лінгвістычную гульню, тому што гэта, в прынцыпе, уже так ёсць, да, там, скажем, выканаўчая ўлада сапраўды зараз вельмі моцная, і што тычыцца і рэгіянальнага ўзроўню, а што тычыцца ўраду, куды там яшчэ нешта больш перазмяркоўваць, нават цяжка себе уявіць. Сапраўды, Лукашенко не один раз казаў пра тое, што папракаў, скажем так, мясцовыя ўлады, што яны малаактыўныя, што яны там нейкае тое не робяць, на гэта не звяртаюць увагі, гэта баяцца нешта зрабіць. І, магчыма, як кажа Паўлюк, ён хоча на іх перакінуць адказнасць, сказаць, што вот гэта ваша, гэта рабіце самі, не трэба па кожнаму праблеме тэлефанаваць в адміністрацыю прэзідэнта, ці каб да мяне людзі звярталіся. Але ён хоча дыстанцыю, каб не трэба было сапраўды, каб яго турбавалі па кожным пытанні, па кожным пытанні хай турбуюць мясцовую выканаўчую ўладу. Ён гэтага хоча, але ці возьмуць на сябе гэтую адказнасць мясцовыя ўлады, Андрэй? Я думаю, што проста не спрацуе сама мадэль, таму што, зноў жа, гэта пытанне не ў тым, каб зняць сябе адказнасць, да? Трэба прыдумаць механізм, які б дазваляў дзеліць уладу па нейкіх функцыях, па нейкіх іншых правілаў. Пакуль што, сыходзячы з таго, што реально прапаноўваецца, незразумела гэта сам механізм. Яшчэ раз паўтару, даваць яшчэ больш паўнамоцтвам, напрыклад, мясцовым уладам, гэта значыць, трэба даваць ім больш фінансавых ресурсаў, гэта значыць, даваць ім магчымасці тое ж самае прымаць нейкія нарматыўныя акты, якія зараз прымаюцца там прэзідэнтам. Ці парламентам. Не. Вось тут я бы крышачку запярэчыў, бо ёсць такая рэальная практыка, калі мясцовыя бюджэты распрацоўвае Мінфін як у межах кансалідаванага бюджэта, спускае па вертыкалі ўніз, а мясцовыя саветы іх прымаюць. Не яны распрацоўваюць, яны прымаюць то, што ім прапанавалі. І таксама атрымліваецца, што выканаўчая ўлада на месцах на гэты бюджэт сёння не можа паўплываць. Але фармальна у мясцовых саветаў паўнамоцтвы прымаць бюджэт ёсць. Але саветы не адносяцца да мясцовай улады, у сэнсе да выканаўчай улады. Але яны знаходзяцца ў вялікім, так скажем, у вялікай залежнасці ад мясцовай улады. Але гэта яшчэ такая грамадная праблема. То есть это мясцовае самакіраванне. Зноў жа дыскусіі былі, здаецца, з 2008 года, упершыню, я магу, правда, памыляцца, пра тое, каб перазмеркаваць улады больш на мясцовае самакіраванне, зрабіць так, як, в прынцыпе, больш практыкуе, но заўсёды не спрацоўвала. Зноў жа, таму што гэта пытанне палітычнае, гэта значыць, мясцовая эліта выканаўчая мусіць падзяліцца часткай улады з нейкім іншым, стварэннем нейкіх паралельных такіх, скажем, уладных структураў, нешта не клеіцца. Атрымліваецца так, што ўвогуле ёсць жаданне даць нейкую частку, хай невялікую нейкіх там паўнамоцтваў, груба кажучы, але гэта нават жаданне даць нейкую частку цягне за сабой такі вораг яшчэ іншых рашэнняў, нейкіх іншых перадачаў, нейкіх зменаў, што ці пойдзе на гэта ўлада? Я б сказаў, што ёсць разуменне, не то, што жаданне ёсць перадаць, можа жадання няма, але ёсць разуменне, што гэта трэба, каб проста павысіць эфектыўнасць працы гэтай мадэлі. Але ў звязі з тым, што гэта сапраўды цягне за сабой пэўныя рызыкі, палітычныя рызыкі, да гэтага
все ніяк не могуць прыступіцца ў такім практычным плане. Можа быць і не звязана, але вот таксама крыху нагадвае па настрою. Ёсць жаданне, але і вот ёсць жаданне, пра якое заявіў яшчэ падчас сустрэчы з суддзямі Канстытуцыйнага суду Александр Лукашенко, памяняць канстытуцыю. Але учора ізноў прагучала але. Але не час, ён сказаў. Але это ўвогуле у нас ситуация классная. Что тычыцца конкретно Конституционного суду, то я думаю, что там пытанне было не только как вот заменить, там, скажем, выборчую систему и так далее. У нас есть вельмі великая проблема судовой улады. Потому что у нас фактично отбылась реформа дэкрэтамі прэзідэнта, якія парушаюць Канстытуцыю. Не то, што яны там вышэй за закон. Яны фактычна ўсталявалі тое, што... Гэта гаворка пра ліквідацыю вышэйшага гаспадарчага суда. І нават Канстытуцыйны суд прызнаў адным з сваіх зваротаў, што ёсць нейкія супярэчнасці, і трэба было так па-харошаму, конечно, памяняць Канстытуцыю. Не дэкрэт, конечно, памяняць, а Канстытуцыю. Але гэта тычыцца змену Канстытуцыі, якія неабходна рабіць праз рэферэндум. Таму гэта пытанне завісла. Ёсць яшчэ праблема Конституционного суда, тому що той системі, який він зараз існує, з тим певному він просто не функціональний, він не потрібний, да? І вельми так само давно ведеться дискусія про те, що дати йому криху більше повномоцтва, да? Перейшли коло суб'єктів, які можуть туди звертатися, або вогонь може ліквідувати. Ну, але тому що в принципі сам по собі цей орган зараз абсолютно не функціональний. Тому тут є, принаймні, дві проблеми, вельми істотні проблеми, навіть коли не чіпати питання перезміркування влади. Але ще важний момент, Конституційний суд не мусіць распрацоўваць законопроекты, бо гэта той орган, які мусіць ацэньваць законы на адпаведнасць Конституцыі. А я такое сказал? Не, это сказал Александр Лукашенко. Ну, да, потому что так зараз ён так и нас выконвае. У нас же что, основная функция Конституционных судов зараз гэта разгляд нормативных актов, проектов нормативных актов, да их приняття на адпаведнасць Конституции, то есть выкананне дапаможных функций падрыхтоўкі нормативных актов. Это фактично то, что мусіць выконваць разная гэта вот инфраструктура. Там, где отбываецца узгадненне. Да, узгадненне. Зараз гэтым займаецца Конституционный суд, что так само абсолютно не мае ніякага сэнсу з пункту існавання гэтай інстытуцыі. Гэта пытанне, канешне, важнае, але мне цікава, а ўвогуле, як вы лічыце, абмяркоўваецца магчымасць такіх зменаў, якія б неяк увогуле памянялі сітуацыю ў краіне, палітычную, там, тое ж самае, там, змена выбарчай сістэмы на змешаную па палітычных спісах, можа быць, нейкае абмежаванне аўтарытарнай улады кіраўніка краіны, шмат жа ж размовы ідзе пра тое, што можа быць мягчэйшае гэта ўсё неяк зрабіць. Пра гэта зараз увогуле ідзе размова, ці это вот чыста такія тэхнічныя пытанні. Ну, я еще раз я подкрэсліваю, что для того, как нечто такое зрабіць, прынамсі, рухацца ў гэтым накірунку, дастаткова палітычнай волі, там не абавязкова нават пры рэальных зменаў Канстытуцыі. Мы бачым, што нават гэтыя спробы, там пра мясцовае кіраванне, мы тут уже закранули гэта пытанне, гэта вот все равно натыкаецца на супраціўленне, да? Альбо самого прэзідэнта, альбо вертыкалі, альбо нейкіх іншых там сілаў, якія ў гэтым не зацікаўлены. І сыходзячы з гэтага, я думаю, што верагоднасць, конечно, ёсць, але она вельмі невялікая, што ў нейкім бліжэйшым часе будзе сур'ёзная рэформа. Добра, на жаль, час у нас завяршаецца, таму по аднаму пытанню кароткаму і кароткаму адказу. Ці чакаць, што будзе адначасова з парламенцкімі ці прэзідэнцкімі выбарамі 19-20 гадоў і рэферэндум па змене Канстытуцыі? Ну, гэта можа адбыцца. Паўлюк, ці можна чакаць, што ўсё ж такі зменіцца наша дзяржаўная СМІ-сфера? Я думаю, што змены там адбываюцца, але яны все равно застаюцца, як у савецкі час, прапагандыстамі, таму вось гэтая прыстаўка прапагандыстаў, я думаю, застанецца. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што гэта быў сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. У студыі для вас працаваў Зміцер Лукашук, маі госці сённяшнія медыаэксперт Паўлюк Быкоўскі і палітолог, кіраўнік Інстытута палітычная сфера Андрэй Казакевіч. Дзякуй вялікі. Слухайце Еўрарадыё. Праз 20 хвілінаў у нас у гасцях лідар партыі БНФ Алексей Янукевіч і Анастасія Дарафеева, гэта кіраўнік партыі Зялёныя. Будзем гаварыць пра чарнобыльскі шлях і ці можна яго зрабіць апалітычным. Дзякуй, не адыходзьце далёка.
Еўрарадыё. Мы першае рок-радыё Беларусі. Самыя свежыя навіны і аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці і ў інтэрнэт-прасторы. 24 гадзіны на суткі нас можна знайсці на старонцы euradio.fm. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А, 4,8 градусаў на ўсход. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.